Беларусь, что это такое? На что мне посмотреть? Самогонкі папіць і песні паслухаць. Нацыянальная ідэя асабістая якая? У тым, каб Беларусь сапраўды была заўважная на гэтай мапе. Якая яна павінна быць? Бело-чырвоно-белый сцяг и наш герб. Все то же самое, что в Америке, только на белорусском языке. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». І мы працягваем шукаць, намацаваць і фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. А ў нас у гасцях сёння я адмыслова паставіў кампутар, каб пачытаць і не заблытацца ва ўсіх шматлікіх рэгаліях. Магістр міжнародных адносінаў, Сіракузскі універсітэт, Нью-Йорк. Таксама мае дыплом спецыяліста па юрыспрудэнцыі БДУ і працавала ў амерыканскай асацыяцыі юрыстаў. Шмат яшчэ можна што зачытваць, але, скажем проста, Кацярына Шмаціна. Добры дзень, Кацярына. Прывітанне. Я там нічога не прапусціў такога вельмі важнага. Кацярына, я ведаю, што вы некалькі гадоў працавалі ў ЗША, у Вашынгтоне, у сур'ёзнай такой арганізацыі. А што прымусіла вярнуцца? Можа быць, нацыянальная ідэя там раптам на амерыканскай тэрыторыі прыйшла ў галаву, і вы вырашылі, што не месца маё там? Прымусіла, мяне нічога не прымушала вяртацца або заставацца ў Беларусі, або ехаць у ЗША. Па-першае, я туды ехала, каб вучыцца ў магістратуры, таму што беларускую адукацыю я ўжо мела. Я хацела паспрабаваць, што такое заходнія стандарты адукацыі, а амерыканскія універсітэты гэта адны з лепшых у свеце па якасці адукацыі. І пасля я атрымала прапанову па працы ў амерыканскай асацыяцыі юрыстаў. Гэта прафесійная арганізацыя юрыстаў, якая існуе з 19 стагоддзя у ЗША, і ў яе таксама ўваходзяць замежныя юрысты, у тым ліку беларусы. І я ў іх спісе бачыла таксама сваіх некаторых выкладчыкаў з БДУ, тых, якія займаюцца юрыдычнай практыкай. І што мяне вабіла ў гэтай магчымасці папрацаваць у Вашынгтоне, гэта магчымасць працаваць з агенцтвамі ААН, дзе курыравала і супрацоўнічала, курыравала пэўныя праекты па вяршынству права і good governance у in-country offices у ААН па ўсім свеце. І таксама частка праектаў была звязаная з Беларусю і ўсходняй Еўропай. Ну хорошо, после всего этого, Беларусь, что это такое? Ну вот с точки зрения... Резкий переход. Вот любим мы вот так вот оголомшить наши ну просто размолвцы. вы все это огласили, университет, магистратура, вот юридическая какая-то масонская ложа, и вот после всего этого Беларусь это что? Вот после... Суверенная держава, это первое, что приходит в голову. Все? На мапе свету. Ну давайте вызначацца, дададзім больш дэталей сюды. Добра, вот мы кажам пра нацыянальную ідэю, і шмат хто з нашых суразмоўцаў пачынае размову з такіх словаў. Так, а вот скажите вы нам, а якая нацыянальная ідэя у немцаў, у амерыканцаў, у шведаў? На што нам, беларусам, нацыянальная ідэя? Вот вы, пажыўшы у ЗША, адчулі нейкую амерыканскую нацыянальную ідэю? Ну, апроч таго, што кожны можа стаць мільянерам. Я не думаю, што нацыянальная ідэя гэта нешта матэрыяльнае, што можна ўхапіць за хвост і так неяк ачарціць і сказаць, што вось яна ёсць. Адзінае, што мне думаецца, што калі мы кажам пра Нямецчыну або ЗША, там няма разыходжання паміж наратывам нацыянальнай ідэі, тым, які прасоўваецца дзяржавай, на ўзроўні дзяржавы і на ўзроўні грамадства. У Беларусі, на жаль, гэты раскол ёсць паміж тым жа БССР, БНР, з якога моманту адлічваць нашу незалежнасць, ці мы маладая нацыя, ці мы сыходзім карэнямі там у полацкае княства і ВКЛ. Ну вось у гэтым я бачу адрозненне паміж намі і пэўнымі заходнімі краінамі.
Тым не менш, вот я хочу ўсё ж таки разобрацца з пытаннем, была ж магчымасць застацца ў ЗША, у тым же самым Вашынгтоне, у той же самай амерыканскай асацыяцыі юрыстаў працаваць, ці ўвогуле там распачаць нейкую сваю прыватную практыку, я не ведаю, там юрыдычную кантору адкрыць і дапамагаць рускамоўным, да прыкладу, там беларускамоўным у ЗША. Чаму вярнуліся ў Беларусь? Навошта? Ну, вярнулася, па-першае, я ўсё ж таки больш палітолог, чым юрыст, і займаюся зараз даследаваннем знешняй палітыкі Беларусі у Беларускім інстытуце стратэгічных даследаванняў у БІСе. І я думаю, што для таго, каб аналізаваць беларускі кантэкст, то лепей у ім і знаходзіцца. І ёсць таксама пэўная мара ў мяне як у прафесіянала, як у спецыяліста па міжнародных дачыненнях уключыць Беларусь у гэты міжнародны кантэкст. То бок, я калі назіраю за аналітычным полем у Беларусі, тут заўжды фокусуецца больш на праблемах з Расіяй, з Украінай, часам узгадваюць еўразвяз, і, ў прынцыпе, больш нейкіх глобальных, маштабных дыскусій не вядзецца, напрыклад, пра тое, якое ёсць месца Беларусі у, так бы мовіць, ліберальным парадку, Liberal International Order, а гэта тая тэма, пра якую зараз вельмі актыўна размаўляюць аналітыкі на міжнародных форумах, на той жа Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы ўжо некалькі гадоў запар абмяркоўваць гэтую канцэпцыю і рызыкі да яе. А калі я так каротка акрэсліць, то ёсць, так бы мовіць, звышдзяржава ЗША і той парадак, заходні парадак свету, які быў створаны пасля Другой сусветнай вайны з інстытуцыямі кшталту Сусветнага банка і МВФ і з нормамі міжнароднага права. А ёсць іншыя актары, больш аўтарытарныя, такія як Расія і Кітай, якія не адчуваюць, што яны знаходзяць сваё месца вось у гэтай структуры і кідаюць ёй выклік праз там пэўныя асіметрычныя сродкі ўмяшальніцтва ў выбары, там той жа сумна вядомы кейс Крымам і так далей. І, карацей, да чаго гэта я ўсё кажу? Да таго, што хацелася б уключыць Беларусь таксама ў гэтую дыскусію, таму што зараз, калі замежныя аналітыкі кажуць пра Беларусь, яны прост бачаць яе проста ў сферу ўплыва Расіі, калі робяць нейкія праекцыі магчымых канфліктаў, то кажуць пра канфлікт НАТО, патэнцыйны там нейкі ваенны канфлікт паміж НАТО і Расіяй, і Беларусь гэта проста такое поле прахадное, там поле патэнцыйных нейкіх дзеянняў, але не актар як такі. І вось што б мне хацелася выправіць, гэта уключыць Беларусь вось у гэты кантэкст і зрабіць яе актарам на міжнароднай арэне. А можна Беларусь вот так вот уключыць, неяк там аўтаматычна, там нейкімі намаганнямі, там кулуарнымі дамоўленасцямі, там сярод палітыкаў і чыноўнікаў? Ці трэба, каб Беларусь сама неяк так вот показала сябе як нацыя, показала сябе як дзяржава, з краіна, з нейкай звышмэтай нацыянальнай нейкай ідэяй, якая стане цікавым, што глядзіце-ка, беларусы вот з нейкай ідэю, ёсць нейкая, некуды яны імкнуцца, яна цікавая, давайте вот яе ўключым. Вот як павінна адбывацца? Я думаю, што патрэбна і тое ці іншае, таму што дыпламатычныя нейкія перамовы, яны вядуцца і на адкрытых пляцоўках, на нейкіх форумах і ў кулуарах, а ў тым, што чаму Беларусі патрэбна таксама нацыянальная ідэя, у тым, каб Беларусь сапраўды была заўважная на гэтай мапе, не была проста нейкай шэрай плямай постсавецкай дзяржавы з невызначанай ідэнтычнасцю. І чаму гэта важна? Зноў-такі, калі гляджу на тыя дыскусіі, якія праводзяцца і
стратэгамі там той же знешняй палітыкі ЗША або нейкімі іншымі аналітыкамі, яны вельмі мала ведаюць пра Беларусь і задаюцца пытаннем, што можа беларусы і праўда, ну, ім не патрэбна іх там незалежнасць, або іх задавальняе статус там знаходзіцца ў арбіце Расіі, і можа няма нейкага унутранага запыту на суверэнітэт. Можа для краіны гэта і не важна. А с вашей точки зрения, запрос на суверенитет он существует у белорусов или нет? Так. А с чего вы так решили? Ну, это ваше мнение основывается на чем? А чему вы вырашылі, што яго няма? Ну, это не очень интересный ответ. Ну так. Ну хаця б... Вось я зараз думаю, напрыклад, пра тыя паўстанні, якія адбываліся на працягу стагоддзяў гісторыі, калі ў Беларусі былі праблемы з суверэнітэтам, калі адбыліся тыя ж падзелы Рэчы Паспалітай, і калі мы прааналізуем колькасць увогуле гэтых антыімперскіх рухаў, маленькіх, вялікіх, тое, што не спынялася, там была адна параза, пасля паўставала нейкая іншая ініцыятыва, і ў савецкі час таксама было дастаткова гэтай барацьбы, то гэты запыт на незалежнасць заўжды быў, і ён больш-менш як бы аформіўся з атрыманнем незалежнасці пасля распаду Савецкага Саюза. То есть вы ссылаетесь на историю последних, я насколько понимаю, 200 лет и говорите, что были регулярные восстания, которые пользовались поддержкой с точки зрения народа, и эти регулярные восстания, и они должны свидетельствовать мировому сообществу, что Беларусь в самом деле хочет суверенитета. Нет, сусветная супольнасць мусіць разглядаць тое, што ёсць сёння і зараз. Беларусь як суверэнная краіна, якая з'яўляецца чальцом ААН, падпісвае міжнародныя дамовы і так далее, і праводзіць сваю незалежную палітыку, то бок юрыдычна такая краіна існуе, вось у гэтым ёсць сведчанне суверэнітэта. А то, што мы зараз хочам акрэсліць, з чаго паходзіць суверэнітэт, ну вось тады трэба звяртацца да гісторыі, гэта хутчэй тлумачэнне для нас самих, для белорусов. Нет, я имел в виду другое. Вы сейчас сказали, что, ну, условно говоря, из того, что я услышал, получается так, что вот где-то в Европе люди определяют границу, да, между либеральным миром, ну, условно говоря, открытым миром и авторитарным. Да, вот они проводят границу, вот граница начинается, условно говоря, граница России с Норвегией. Понятно, Норвегия – это либеральный мир, Россия – авторитарный. Дальше идет Финляндия либеральный, Россия – авторитарный. Дальше опускаемся Эстония, Латвия, Литва – это либеральный мир, с этой стороны Россия, все понятно. Доходим до границы с Белоруссией, и тут начинаются вопросы. Да, это что? Вот она на стороне либерального мира, да, либо она на стороне автократии. Вроде бы ею правит Александр Григорьевич Лукашенко, замечательный президент, который, в общем-то, подходит по определению автократора. Да, в общем, вот примерно как Эрдоган, только на славянский, ну, притом тоже с усами. Вот. И с вашей точки зрения, да, из того, что я услышал, получается, что вы настаиваете, что граница должна быть проведена вот между авторитарным миром и либеральным возле Орши. Да, не возле Бреста. Гудагая, да, вот, ну, границы Беларуси с Литвой, да, а возле Орши, да, России с Беларусью. У вас по этому поводу какие-то, ну, ваши должны быть какие-то аргументы, почему эта граница должна пролегать именно так? Потому что фасад, да, или интерфейс этой страны, он выглядит абсолютно, ну, вот, как бы, вот есть как бы ряд этих авторитарных лидеров, там, Шавкат Мирзиёев, Нурсултан Назарбаев, Эрдоган, Владимир Владимирович Путин, там, Алиевы, клан в Азербайджане и так далее, и Лукашенко. И разницы, в общем-то, с точки зрения, там, ну, условно говоря, сравнительной политологии, как-то не особо видно. Да, и вы должны как-то переубедить людей, что, в общем, это тоже как Литва, может быть, даже лучше. Вот ваши аргументы. Ну, я думаю, што, па-першае, тое, што блытае міжнародную супольнасць, гэта
супярэчлівыя заявы кіраўніка дзяржавы адносна, з аднаго боку мы кажам, што мы хочам развіваць шматвектарную палітыку, з іншага боку мы супрацоўнічаем вельмі шчыльна з Расіяй, уступаем у некалькі гадоў таму там атрымалі статус назіральніка ў шанхайскай арганізацыі кааперацыі, і для Беларусі было зроблена выключэнне як для адзінай еўрапейскай дзяржавы ў складзе вось гэтай азіяцкай асацыяцыі. І калі мы глядзець на дзеянні і заявы кіраўніцтва дзяржавы, то еўрапейскага кантэкста і вось гэтага ліберальнага яго амаль няма, але я думаю, што у грамадстве ёсць запыт на Беларусь дэмакратычную, Беларусь як адкрытае грамадства, і Беларусь вось тымі каштоўнасцямі ліберальнага парадка, які заснаваны на вяршынстве права і на такім еўрапейскім выбары краіны. Вот, понимаете, вот это очень странный аргумент. Давайте я сыграю сегодня в дьявола. Вы сейчас говорите, что у граждан все-таки есть запрос на то, Не что... во всех. Не у некоторых граждан Беларуси есть запрос на то, чтобы жить в либеральном, отнести свою страну к либеральному лагерю. Я полагаю, что вот некоторые граждане, они и в Турции есть. Некоторые граждане есть и в Туркмении. Полагаю, что некоторых граждан под эту вашу формулировку подходит большое количество народу с российскими паспортами. У меня тоже. Вот. Но это не означает, что эти страны на основании мнения некоторых граждан, то есть, может быть, там речь идет даже не о проценте, а о доле процента, вносить эту страну в список либеральных. Да, эти граждане должны как-то себя показать. Вот, допустим, в Украине они себя, Майдан, они уже сколько революций сделали? Штуки 2, наверное, или 3. Если вот сейчас выборы Зеленского, тоже какая-то странная революция, непонятно, зачем они его выбрали, но тем не менее, они каждые выборы устраивают революцию. Да, и и эти революции, они как-то часто бывают довольно глупые, там Янукович какой-нибудь. Вот, но тем не менее, я как сторонний американский наблюдатель смотрю и вижу, громада себя показывает. А здесь вот на что я должен посмотреть, вот, предположим, я американец, австриец, немец, на что я должен глянуть, чтобы понять, что эта страна все-таки имеет отношение к либеральному миру, к либеральному лагерю, а не к авторитарному? А яким чином вось беларусы ліберальныя могуць сябе праяўляць у нашай краіне? Вы кажаце пра прыклады нейкіх там пратэстаў, рэвалюцыі ва ўкраіне. Я не думаю, што у Беларусі гэта можна так жа свабодна выйсці на улицу и заниматься там больше, чем за Хорошо, 10 предположим, я соглашусь с тем, что уличная активность, эти специфические условия, я не должен на нее смотреть, потому что она мне ни о чем не скажет. Да? Слишком мощный полицейский аппарат, слишком развитые спецслужбы, да, и так далее. Тогда на что мне посмотреть? На вынікі выбараў, калі глядзяць, 76% прагаласавала за Лукашенко, а Лукашенко, вот як вы толькі што сказалі, глядзіць у бок Москвы. И вот на что глядеть американцу Максу Городову? Может мне сходить в театр, я начинаю подсказывать. Может быть, мне вечером, там, я не знаю, там, осенью сходить по грибы куда-нибудь. Вот выходишь, грибники вокруг ходят, они по-белорусски размовляют. вот где мне это увидеть? На что посмотреть? Паглядзець на вынікі незалежных сацыялагічных апытанняў па геапалітычных прэферэнцыях беларусаў. Аднак тут таксама ёсць пэўныя праблемы з правіламі правядзення такіх апытанняў, ёсць адміністрацыйная адказнасць за пэўны шэраг пытанняў, калі іх задаваць без там санкцый нейкіх дзяржаўных органаў і так далее. Не, я кажу про то, что гэта реально складана рабіць. Уличная активность, ладно, все, ее нет. Да? Я не могу по уличной активности отнести Беларусь к воинам света. Пользуюсь там ляписом Трубецким. Так, значит, социология мне тоже об этом ничего не скажет. Ёсць незалежныя пытанні, але праводзяцца таксама боженька ведае як. Хорошо, есть социологические да, но вот тоже. Вы мне можете назвать, вот на что мне глянуть?
Вот приехал я в Минск, у меня там есть, ну, допустим, 6 часов. Куда мне сходить, чтобы увидеть, что эта страна имеет отношение все-таки к Европе, а не к Азии? Ну, калі мы кажам пра заходніх дыпламатаў або даследчыкаў, звычайна яны сустракаюцца з тым жа беларускім МЗСам, а там ёсць таксама прагрэсіўныя, адукаваныя, кваліфікаваныя людзі, якія наладжваюць у межах сваіх кампетэнцый даволі добрый дыялог з Захадам. Давайте я, может быть, вот так подкажу. Приходит, збираецца, прыязджае група вот этих вот, ну, даследчыкаў, назовем так, чыноўнікі, там розныя палітолагі і так далей. Падыходзяць да вас і кажуць: Кацярына, что вы нам пораите? Складите вот спіс парадаў, куды нам пайсці, куды нам паглядзець, куды нам паглядзець, каб нам зразумець, што вот ваша тэза, яна сапраўды адпавядае рэчаіснасці пра тое, што Беларусь належыць трэба адносіць нам да ліберальнага свету. Вось я кажу пра тое, што першая частка, ну, вельмі відавочная, гэта сустрэчы з МЗСам, і там ёсць таксама прагрэсіўныя людзі, якія таксама прасоўваюць гэтую повестку. Сразу опровергну. Вы можете прийти в МИД Российской Федерации. Уверяю вас, там очень много людей, которые замечательно владеют несколькими европейскими языками. Несколькими. Причем они владеют несколькими языками, может быть, уже в 5-м поколении. Да? Они хорошо разбираются в современном европейском и американском искусстве. Гораздо лучше, чем мы с вами. И тем не менее, они за Владимира Владимировича. Да, и они могут создать иллюзию у вас. Это легко. Ну, у них это получается. Что, в общем, вы имеете дело с прогрессивной европейской страной, у которой есть некоторые временные трудности с авторитарным лидером. Но, тем не менее, в общем, как бы из этой, да, таких же дипломаты это вообще как бы вот сливки общества. Да, таких же дипломатов, я подозреваю, можно найти и в Узбекистане. Таких же дипломатов можно найти и в Пакистане. Да, и в этом смысле дипломат – это не показатель общества. Дипломаты, они вообще в своем мире живут. Да? Дипломаты всего мира, они... Я кажу про людей, які мають дачыненне да прыняцця рашэнняў так ці інакш і мають выхад на міжнародны пэўны дыялог. І гэта толькі, ну, як бы, і яшчэ сярод чыноўнікаў справядлівасці дзеля таксама ёсць людзі, якія перажываюць за лёс Беларусі і маюць вось гэтае ўяўленне пра беларускую нацыянальную ідэю, павагу да нацыянальнай ідэнтычнасці. А пасля, ну, звычайна, гэта таксама сустрэчы з прадстаўнікамі грамадскага сектара, з грамадскімі ініцыятывамі, з аналітыкамі таксама. Ну, наконт чаго яшчэ? Напэўна, можна паглядзець на беларускія ініцыятывы, менавіта грамадскія, якія паўстаюць самі па сабе, ты, якія шукаюць фінансаванне, то бок пэўныя там беларускія праекты падтрымкі беларускай культуры, мовы, і гэтыя праекты, якія шукаюць фінансаванне праз краудфандынгавыя платформы і знаходзяць іх, і яны карыстаюцца падтрымкай насельніцтва, і, ну, гэта таксама добры індыкатар, што калі людзі, грамадзяне скідваюць гэтыя грошы на пэўную ініцыятыву, нейкай нацыянальнай памяці, выданне кніг і так далей, ну, то бок гэты запыт у грамадства ёсць. То есть книжный магазин, по большому счету? Ну, не, хутчэй глядзець на грамадскія ініцыятывы, якія карыстаюцца папулярнасцю. Ну, по факту, я захожу в книжный магазин, оглядываю, ну, предположим, есть тут пару магазинов, которые на белорусском языке все продают книжки, даже один на весь город. Я захожу туда и понимаю, что в отношении каждой книжки была проведена какая-то громадская, ну, гражданская кампания по сбору средств. Да? Я смотрю на себя, на книжные полки и понимаю, что здесь у тебя там 500, там 600 удачно проведенных акций по сбору средств на издание книги на белорусском языке. Если это, с вашей точки зрения, это как бы то, что должно убедить... Ну, это может быть одним из так, хорошо. Показчиков. А вот я бы, калі б на тое пайшло, ведаеце, вот што б зрабіў? Я б от звазіў бы, можа, у Купалаўскі, на тутэйшых, і каб потым можна было пагаварыць, там, ну, я не ведаю, з Пенігінам, там, ці з Падалякам. Я б, можа, звазіў бы на хутар да Змітра Вайцюшкевіча, на Вайцюшкі, каб потым там, ці да Васіля Грыня, каб потым з імі там яшчэ самагонкі папіць і песні паслухаць. Можа быць, там да бабушак якіх-небудзь на Палесе.
Ну, гучыць класна. Кстати, а вот очень интересно, вы, ну это, наверное, логично, вы ссылаетесь на, вы в качестве аргументов предъявляете действия людей. Да? Но если, наверное, на вашем месте я притащил бы, ну, то есть я как Так, ты дьявол. да, я дьявол. Ну, как бы сейчас в ангела. Ну, вот, притащил бы, вот, когда в Беларуси начинают восстанавливать города, вот как в Минске начали восстанавливать город, ну, как бы, вот, какие-то там возвращать в бытие бывшие исторические здания, ну, когда-то существует, то здесь, в общем, вернули ратушу. Ратуша, сам факт существования ее говорит о том, что здесь какие-то в этом обществе были какие-то сильные демократические традиции, они держались довольно давно. Вот, с вашей точки зрения, вот почему вы не ссылаетесь на историю? Или, допустим, отвезти этих американцев, ни разу не сказали, какой-нибудь Несвежский замок. Вы вводите этих американских товарищей в Несвежский замок, и они понимают, что да, столица выглядит как абсолютно советская, с сильным влиянием Северной Кореи, как бы вот, ну, город. Вот, ну и Северной Кореи, там вообще какого-то такого тоталитарного Китая, ну и России, разумеется. Вот, но при этом делаешь, ну, как бы час езды, и перед тобой, ну, вполне себе такая восточноевропейская усадьба. И эта усадьба свидетельствует тебе о том, что, в общем, как бы вот этот народ, да, вот эта барочная архитектура, она, причем старая, не как в России, там, 200-300 лет назад специально построенная, а та, что здесь была всегда. Да, она и свидетельствует о европейской принадлежности этого народа. Вот этот исторический аргумент вы не используете почему? Ну, калі я буду адказная за тое, каб прымаць замежную дэлегацыю дыпламатаў Беларусі, я абавязкова ўключу наведванне Мінскага, напрыклад, замка або Нясвіжа для таго, каб паказаць там нашу спадчыну і паказаць таксама прыналежнасць да еўрапейскай гісторыі. Вы узгадалі пра ратушу, гэта мой улюбёны прыклад, калі прыязджаюць мае сябры знаёмыя з Расіі, я звычайна іх вожу вось па гэтай частцы горада, я кажу, вось глядзіце, гэта ваши там кіраўнікі там дзяржавы некалькі там сот год таму шчасліва зруйнавалі гэтую ратушу, прычым наколькі і пасля мы яе ўзнавілі, і ў нас было магдыбургскае права, якое звычайна маіх расійскіх сяброў вельмі здзіўляе, таму што яны не чакалі, што яно будзе ў Беларусі. На іх думку, ну, Беларусь гэта як бы такая сялянская нейкая тэрыторыя, і гэта было занадта, ну, прагрэсіўным крокам мець магдыбургскае права на той час. І, дарэчы, ну, я не маю гістарычных нейкіх сведчанняў, але наколькі я чула ад экскурсаводаў, якія водзяць гісторыю, водзяць экскурсіі па Менску, і вось ёсць у прыватнасці ініцыятыва вандроўкі мінулае. Наколькі я чула ад іх, што гэтую ратушу руйнавалі, не маглі, калі быў гэты царскі загад зруйнаваць ратушу, не маглі знайсці добраахвотных працаўнікоў, якія б гэта зрабілі за грошы, і па выніку гэта, ну, руйнаваннем займаўся нейкі расійскі там атрад з заключенными з Пішчалаўскага замка. Ну, то бок, я думаю, што гэта таксама, калі б гэты факт пацвердзіўся, гэта быў бы такі добры паказчык свядомасці беларусаў на той час, як яны ставіліся да сваёй незалежнасці. То есть, вот, получается как? О причастности Белоруссии к европейскому миру, ну, в таком общем идеологическом, мифическом представлении, да, о причастности Беларуси к Европе и о причастности и о желании белорусов быть частью либерального мира, да, свидетельствуют, во-первых, камни, да, немногие оставшиеся здесь, то есть как бы некоторые исторические здания, давайте не некоторые, а все, да, они все, как бы, все, что здесь старше там, 200 лет, все говорит о том, что здесь была Европа. Да, и с одной стороны, и мы знаем, что да, и еще некоторые гражданские акции, да, вот вроде издания книг. То есть как бы у нас есть полка из 500 книг на белорусском языке, и у нас есть 4 ратуши, ну 5 ратушей, 1 дворец, 1 замок.
Вот. И на этом основании вы хотите убедить европейцев в том, что здесь Европа. У меня в этой связи вопрос. Как бы та доза оптимизма, которую вы, очевидно, получили в Америке, вот, она как бы, вам никогда не кажется, что она как бы застилает вам глаза? Па-першае, мне падабаецца, як вытанчана вы парафразіруеце мае выказванні і дадаеце ім новыя сэнсы. Па-другое, я ніколі б не фармулявала б ідэю беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці на там горачкі кніг і нейкім рандомным турыстычным візіце, про які мы зараз кажам. По факту здесь все остальное... Да, все остальное говорит о том, что это часть России. Причем часть России, застывшая, условно говоря, в 1975 году. Глядзіце, калі мы кажам, што беларусы павінны даказваць сваё права на існаванне, гэта значыць... Не доказывать, а просто показать. Каму яго паказваць? А ці палякі, або літоўцы, або немцы мусяць даказваць, што яны Еўропа і там штосьці паказваюць? Ну вот как бы вот с самого начала вы говорили, что, в общем, как-то надо показать. Не-не-не, я казала пра канцэпцыю ў паліталогіі, та, якая называецца Liberal International Order. Гэта, хутчэй, палітычнае вымярэнне, то, якое датычыцца менавіта міжнародных дачыненняў, там, узроўня ААН, нейкіх форумаў і так далей. Ну, гэта не зусім перакрыжоўваецца з ідэяй нацыянальнай ідэнтычнасці. Я уже так ўсё ж таки вяртаю вас з паліталагічна-археалагічнага попрышча даследавання Беларусі да нашай асноўнай мэты. Прагучала такая фраза ад вас, што от пакуль Беларусь, ну, такая нейкая шэрая пляма на мапе свету нават, і для того, каб перастаць быць шэрай, нам трэба нацыянальныя ідэі. Сыходзячы з гэта, вот вы ўсё ж таки маладое пакаленне Беларусі. Вот сярод вашых аднагодкаў, ну, крыху старэйшых, крыху маладзейшых, наколькі іх ввогуле цікавіць тэма там нацыянальная ідэя, там самаідэнтыфікацыя, ідэнтычнасць, там традыцыі, культуры, мова. Мне вельмі вот прыемна бачыць, як вы так гаворыце па-беларуску, збіваючыся на ангельскую. Не часта ў нас такое пачуеш. Вот першае, вот наколькі гэта вашых аднагодкаў цікавіць, вот ўсё гэта, ці вот вы адна такі унікум, ну, плюс там, можа, яшчэ там 2-3 чалавекі. І трэцяе, вот, ну, давайте на гэта, потым я працягну. Так, ну я дакладна не адна, дастаткова паглядзець на колькасць тых жа валантораў грамадскіх аб'яднанняў у Беларусі, на колькасць людзей, якія моладзі, якая супрацоўнічае з пэўнымі палітычнымі рухамі ў Беларусі, і колькі сярод іх беларускамоўных, колькі ёсць непалітычных грамадскіх ініцыятываў кшталту арт-сядзібы, і там таксама ёсць шмат ініцыятыўнай моладзі, якая выкарыстоўвае беларускую мову, носіць гэтыя вышымайкі, вышыванкі, святкуе купалле і прытрымліваюцца вось гэтай беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Сыходзячы з гэтага, вот нацыянальную ідэю, на ваш погляд, фармуляваць павінен хто? Вот як нехта кажа, яна павінна сама неяк так вот выспець і выліцца як сок там з дрэва, ці павінны гэта зрабіць вот аператыўна-аналітычны цэнтр пры прэзідэнце, вот нам раз прынясе і пакладзе на стол. Ці это павінны зрабіць нейкі там трактарыст Коля з Нью-Васюкоў? Ці хто гэта павінен рабіць, на ваш погляд? Я думаю, што гэтая ідэя, яна ўжо ёсць, і што з ёй трэба зрабіць, гэта яе неяк акрэсліць і прыгожа прэзентаваць. Калі яна ёсць, вы намагушце яе? Ой, ну, яе нельга сфармуляваць так на хаду, напісаць на каленке. Я да таго, што ёсць пэўныя ідэі ў грамадстве сярод розных плыняў грамадства наконт таго, добра, у нашага суразмоўцы, як сказаў Максім, у дзяўчыны з прыгожым сіракузскім дыпломам яе нацыянальная ідэя асабістая якая? Па-першае, гэта пазітыўны брэнд Беларусі, які, ну, то бок нешта прыгожае, класнае, прывабнае, што б прыцягвала і
нас, беларусаў, ну, то бок, та ідэя, якая была прывабная і для беларусаў, прычым для розных груп грамадства, не толькі для зусім, ну, так бы мовіць, свядомых... Так какая? Зараз вы нам кажете про то, якая яна павінна быць. А якая? Мы понимаем, что она должна быть очень хорошей. Романтычнай, прыгожай, это ўсё зразумела. Нет, давайте спачатку я скажу про форму, про тое, што яна сапраўды павінна быць такім прыгожа сфармуляваным брэндам, які б вабіў і нас, жыхароў Беларусі, і таксама добра б глядзеўся на міжнароднай арэне, каб не было ідэі, што гэта нейкая там постсавецкая там тэрыторыя незразумелая. Што яе трэба ўключыць? Ну, гэта так зараз не сфармулюеш. Ну, маё бачанне гэта краіна, у якой, ну, па-першае, ёсць сцяг і герб, бело-чырвона-белы сцяг і наш герб. З гэтым хтосьці можа не пагадзіцца, ну, але вось я бачу гэта так. Магчыма, роўнасць, сапраўдная роўнасць дзвюх моваў, таму што, ну, нельга чакаць, што ўсё насельніцтва Беларусі адразу перайдзе на беларускую мову, што гэта не будзе сустракаць пэўнага супраціву ўнутры грамадства. Гэта прагрэсіўная еўрапейская Беларусь, не абавязкова ў складзе еўрапейскага звязу, гэта можа быць еўрапейская краіна з незалежнай знешняй палітыкай, дэмакратычная дзяржава з вершынствам права ўнутры краіны. Вы казалі пра тое, хто павінен яе фармуляваць. Я думаю, што фармуляваць яе павінна зноў-такі розныя групы грамадства, але галоўнае, каб былі для гэтага створаныя умовы на дзяржаўным узроўні. То бок, ну, неважна, з якой зараз мы як беларусы там прыйдзем ідэальнай ідэі, якой мусіць быць Беларусь, калі гэта не будзе мець падтрымкі на дзяржаўным узроўні, калі на ўзроўні дзяржавы будзе наратыў, там, не ведаю, савецкая супраць, там, не ведаю, зноў-такі БССР супраць БНР і так далей, калі будуць перашкоды для рэалізацыі, для існавання гэтай ідэі, то тады, на жаль, поспеху не будзе. То бок, ну, дзяржава павінна ствараць для гэтага, для існавання беларускай нацыянальнай ідэі, павінна ствараць умовы. Хіба так. В общем, все то же самое, что в Америке, только на белорусском языке. Ага. Я это услышал. Що вот такі вот единорог, такі вот такая національна ідея, якую вот про якую все марять, але якої ніхто не бачив. Все, что в США, вот как бы вот стоит статуя свободы американская, да, ну как бы заверни ее в червоно-белый флаг, и будет как бы вот, ну, она про это. И поставить тогда, я не ведаю, там не статую свободы, а там, я не ведаю, Радзівіла, не, там, Міндаўга. Жена Радзівіла. Ну, Радзівіл, классно, да, Гедеміна з ваўком. Ну, вось, за такую, не ведаю, американо-белорусскую национальную про идею. Про Америку не было ни слова. Ну, это я услышал. За прыгожую романтычную нацыянальную ідэю, это вот дэмакратычная, суверэнная Беларусь под бел-чырвона-белым сцягам і з беларускай мовай. God bless Беларусь. Ты яшчэ забыў сказаць пра што там, сексі, там было, як сказаў Вячорка. God bless сексі Беларусь. Дзякуй вялікі і ад Еўрарадыё, і ад нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам Сым Бальбай. Вось такі падаруначак, каб заўсёды нацыянальны каларыт быў побач з вамі ў вашым жыцці. Вот вам і вашаму адзінарогу таксама добрым. Вялікі дзякуй. Дзякуй вялікі. Гэта быў чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Да сустрэчы. «Ідэя X» на Еўрарадыё.